Нехай взойде до Тебе моя молитва, схили в ухо свое до моей просьбы. Гэтымі словамі антыфоны на ўваход распачынаем святую імшу у 32-ю звычайную нядзелю. Інтэнцыя святой імшы малюся аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Віктара Капуста у першую гадавіну пасля яго смерці. Прыходзім на Еўхарыстыю, на гэту сустрэчу, малітоўную сустрэчу з Панам Богам. Пражыўшы тыдзень працы, абавязкаў, дзеці і канікул, напэўна, падзякі за гэты час, за пражыты час, за атрыманыя ласкі. Але таксама, каб папрасіць аб патрэбнае благаслаўленне на другую чвэрць, на гэты час навукі. І менавіта чуем у гэтай антыфоне «Схілі вуха сваё, Пане Божа, да нашых сёння просьбаў». Каб годна перажыць найсвяцейшую Еўхарыстыю, перапросім Бога за нашу недасканаласць. Спавядаюся Богу Всемагутнаму. І вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, помоліться за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амин. Упокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе. Кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Деда великой хвалы Твоей. А не Боже, владару необъясный, Боже, Отче Всемогутный, а не Сыне Единородный, Иису Христе, Gloria in excelsis Deo, Gloria. Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria.
Пане Боже, баранку Божий, зыняйся, які береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Які береш на себе грехи світу, прими моление наше. Який сидиш, праворушайся, змилуйся над нами. Бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти наймиліший Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. In excelsis Deo, Gloria, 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 in excelsis Deo, Gloria, Gloria. Молимся. Усемогутный, милосердный Боже, ласкаво отдали от нас усялякие перешкоды, кабы мы, вольные от небеспеки для души и тела, свободно Тебе служили. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живи и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Amen. Читання книги мудрості Соломона. Цудовна і неувядальна мудрость. З легкістю заважить її той, хто любить її, а хто шукає, той знайде її. Яна спішається до тих, хто її прагне, як перший відкриться їм. Не стомиться той, хто дзеля її устає на світанні, бо убачить її, як сядзіць при ягоных дзвярах. Думаць пра яе – гэта вершыня разважлівасці, і хто чувае за яе, хутчэй пазбавіцца клопатаў, бо яна сама ходзіць навокал, шукаючы годных яе. І ласкава адкрываецца ім на шляхах іхніх, і выходзіць насустрач усялякай іхняй задуме. Гэта Слова Божае. Боже, Тебе прагне душа моя, Боже, Тебе прагне душа моя, Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя. Мое тело по Тебе тужить, у земли пустынной засохлой и безводной. Боже, Тебе прагне душа моя. Так у святыні я углядаюся в Тебе, каб убачить Твою силу и славу, бо милосердность Твоя лепшая за життя. Вусны мои будут хвалить Тебе. Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе у моим житті, и узнесу руки у имя Твое. Душа моя насыщается ніби тлущам и туком, и вусны мои славят Тебе радостным спевом. Боже,
Разважаю про Цябе ў начную варту, бо Ты стаў маёй дапамогай. У цені крылаў Тваіх узрадуюся, Божа, Цябе прагне душа моя. Читання послання святого апостола Павла до Тессалоникийцев. Бо то я кажем вам у слове Пана, что мы живые, покинутые до присця Пана, не передім тих, які померли. Бо сам Пан на заклики голоса Арханьола и трубы Божией сидя з неба, и померлые у Христе увоскреснуть першими. Пасля мы, якія застаемся живыми, будем подхоплены на облаках разом з імі, насустрач Пану у паветра, і гэтак назаўсёды будем з Панам. Таму заахвочвайце адно аднаго гэтымі словамі. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Чувайте и будьте готовыя, бо Сын Чалавечы прыйдзе ў тую гадзіну, калі вы не думаеце. Аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. U той czas Jezus рассказал своим учням такую приповесть. Валадарство небесное будет подобное до 10 паннов, якія, узяўшы свае светачы, выйшлі насустрач жаніху. 5 з іх было неразумных, а 5 мудрых. Неразумные, узяўшыя свае светачы, не ўзялі з сабою алею. Мудрыя ж разам са светачамі сваімі ўзялі алей у пасудзіны свае. Калі жаніх спазняўся, то задрамалі усе і паснулі. Але сярод ночы узняўся крык: «Вось жаніх, выходзьце яму насустрач!» Тады ўсталі ўсе панны гэтыя і прывялі ў парадак свае светачы. Неразумныя ж сказалі мудрым: «Дайце нам вашага алею, бо нашыя светачы гаснуць». А мудрыя адказалі: «Каб хапіла і вам, і нам, пайдзіце лепш да тых, хто прадае, і купіце сабе». Калі ж пайшлі яны купляць, прыйшоў жаніх, і тыя, якія былі падрыхтаваныя, увайшлі з ім на вяселле, і зачыніліся дзверы. Пасля прыходзяць і астатнія панны, ды кажуць: «Пане, пане, адчыні нам». Ён жа сказаў ім у адказ: «Сапраўды кажу вам, не ведаю вас. Таму чувайце, бо не ведаеце ні дня, ні гадзіны». Гэта слова Пана. Присядьте. Милованные в Христе Пану, дорогие браты и сестры, поважанные дети, у житті кожен з нас заўсёды чагосьці чакае. Дзеці, напэўна, чакаюць заўтрашняга дня, калі пасля канікулаў пойдуць у школу, саскучыліся па урокам. Студэнты, напэўна, чакаюць заўтрашняй першай пары. Клерыкі таксама вяртаюцца заўтра ўжо ў семінарыю. Чакаем, напэўна, на працягу тыдня, выходных, нядзелі, каб прыйсці на сустрэчу з Панам. Дарослыя чакаюць канца месяца, каб получыць зарплату. Можа, хтосьці чакае отпуска, хтосьці чакае на аканчанне школы, клерыкі чакаюць на пасведчанні. Пэўна, кожны хтосьці чакае. Хтосьці, можа, чакае смачнага сённяшняга абеду. Напэўна.
Але як хрысціяне, чаго ў жыцці мы чакаем? Напэўна, адказ, менавіта адказ чытаем у сённяшнім Евангелі, калі чытаем гэту прыпавесць пра гэтых жанчын, якія чакалі на жаніха, каб увайсці на гэтае вяселле. Напэўна, уже не раз чулі, як Езус навучае менавіта пад гэтымі рознымі прыкладамі, навучае нас пра валадарства нябеснае, пра гэта жыццё вечнае, пра шчасце нябеснае. Менавіта гэтым жаніхом з'яўляецца сам Езус, які кожнага з нас чакае на гэтае вяселле, на гэтую гасціну, а мы ўсе запрошаныя. Усе мы запрошаныя на гэту гасціну да жыцця вечнага ў валадарстве нябесным. На адным з заняткаў катэхезы, калі разважалі гэту прыпавесць, менавіта гэты урывак з Евангелія, пэўная дзяўчынка запытала святара: а хто з'яўляецца нявестай? І адразу ж, скажам, у роспачы святар не ведае, што адказаць, і гаворыць: а невестай з'яўляешся ты, Маша. Менавіта ты з'яўляешся невестай. Увесь клас таксама здзівіўся: а чаму менавіта яна, а не я? А пасля святар тлумачыць, што кожны з'яўляецца, скажам, такой невестай, запрошанай, менавіта віп-персонай на гэтай гасціне у валадарстве нябесным. Група разважных увойдзе ў неба, як чулі. Тыя, якія былі падрыхтаваныя на сустрэчу, тыя, якія былі падрыхтаваныя на сустрэчу з жаніхом, з панам, тыя адразу ж увайшлі. А гэтыя неразважныя, ну, на жаль, але пасля стукаліся і не ўвайшлі, бо чулі адказ: не ведаю вас. Браты і сёстры, можам запытаць пра гэты светач. Што менавіта з'яўляецца светачам у нашым жыцці, гэтай лямпай, гэтым алеем? Менавіта, напэўна, кожны памятае хрост сваіх дзетак. Дзеткі, напэўна, свайго хросту не памятаюць, але дзесьці з фотакартачак бачылі, што падчас хросту бацькі запальваюць свечку ад пасхала. Менавіта гэты свет з'яўляецца любоўю Божай, ласкай Божай, якая павінна ў кожным з нас гарэць, павінна ў кожным з нас быць. І ўсе мы знаходзімся на шляху да неба, да валадарства нябеснага, як гэтыя 10 паннаў на сустрэчу з панам. Толькі што гэтая сустрэча з Хрыстом у кожнага будзе ў свой час. І вывад сённяшняга Евангелія можна зрабіць наступны, што павінны ніколі не засынаць, не праверыўшы, ці ёсць менавіта ў нашай душы гэты агонь, гэтай Божай ласкі, Божай любові, ці гэты агонь Божай ласкі ясна гарыць у нашай душы, святло гэтай любові і Божай ласкі, ці яно ў нас ёсць. Менавіта рахунак сумлення. Касцёл нам дае добрую такую духоўную параду рабіць рахунак сумлення не толькі перад споведдзю, але таксама варта рабіць напрыканцы кожнага дня. Калі перад сном кладземся, варта зрабіць, скажам, такі рахунак сумлення, каб падзякаваць Пану Богу за ўсё тое, чым Ён адарыў нас, але таксама заўважыць гэтыя мінусы, гэтыя недастаткі свае, каб пасля іх выкараняць з нашага жыцця, каб менавіта быць поўнымі Божай ласкі, Божай любові. І сёння таксама падчас святой імшы, калі будзем перад прыняццем яшчэ святой камуніі, менавіта пераканаюся у тым, што магу ці не магу я спакойна сустрэцца з Езусам. Сустрэцца з Езусам пад постаццю хлеба у святой камуніі. І жадаю, браты і сёстры, сабе і вам, каб мы паступалі, як гэтыя разважныя панны у нашым жыцці, каб заўсёды гэтая Божая ласка, Божая любоў у нас была, каб мы былі такімі светачамі ў 21 стагоддзі. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага,
Зайца народженого перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога сапраўднага от Бога сапраўднага, народженага, а не створаного, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Верую ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належаць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю воскрешэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амén. Да наша небесная Айца, праз пасрэдніцтва Яго ўмілаванага Сына узнясём нашыя супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб Бог сваёй ласкай умацоўваў яго ў веры, надзею і любові. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за народы, якія церпяць голад і нястачу, каб яны не пераставалі спадзявацца на Божую міласэрнасць і атрымалі патрэбную ім дапамогу. Цябе просім. Нас, Пане. Молімся за састарэлых людзей, каб сваімі малітвамі і ахвярамі яны выпрасілі патрэбныя ласкі для нашай моладзі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за людзей з абмежаванымі магчымасцямі, каб вера ва ўваскрэшэнне у перамянённым і хвалебным целе дапамагла ім цярпліва несці свой крыж. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, якія пазбаўлены бацькоўскай любові, каб яны спазналі ў сваім жыцці любоў Бога праз дабрыню іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб Божае Слово ўзносіла ў нашае жыццё святло і дапамагала распазнаць Божую волю. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся ў інтэнцыі гэтай святой імшы аб ласцы жыцця вечнага для памерлага Віктара Капуста ў першую гадавіну пасля яго смерці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Всемагутны Божа, Тваёй міласэрнасці мы даверылі ўсе нашыя просьбы. Учыні нас здольнымі прыняць і выканаць Тваю волю праз Хрыста, Пана нашага. Дарується моє серце, то co we mnie najlepsze, moje noce i dni, radości i łzy. Ofiaruję Ci moje serce, to co we mnie najlepsze, moje noce i dni, radości i łzy. Daję Ci. Daruję Ci moje serce, to co we mnie najlepsze, moje noce i dni, radości i łzy. Ofiaruję Ci moje serce, to co we mnie najlepsze, moje noce i dni, radości i łzy daję Ci. Моліцеся, брати і сестри, каб мою і вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Пане наш Боже, глянь ласкаво на дари, які ми Тобі приносим, і допоможи нам побожно відзначать успомін муки Твоего Сина, каб ми могли досягнуть повного уділу у Його откупленні, праз Христа Пана нашого. Амен.
Pan z wami. i z duchem Twoim. Uгору serce. Uznosimy ich do Pana. Подякуем Пану Богу нашему. Godna гэта i sprawiedliwa. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, усямагутны вечны Божа, праз Христа Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём, сваёй мукаю знішчыў нашыя грахі, паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным, а ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна, осанна, на вышине, осанна, осанна, на вышине, благословленный, кто приходит в имя Пана, осанна, осанна, на вышине, осанна, осанна, на вышине, осанна. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога праз Христа, просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обвящаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскрешение и чекаем Твоего прыцця ў хвале. Успоминаючи смерть и с мертвых повстание Твоего Сына, ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя и келих збавлення. Дякуючи, что учинил нас годными стоять перед Тобою и служить Тебе. Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тело и кровь Христа, Дух Святый собрал у одном. Памятай, Пане, про костел Твой, рассеянный по всем свете, удоскональ его у любови разом с папом нашим Францишком, біскупом нашим Александром, его допоможным біскупом Юзефом и всем духовенством. Памятай так само про братов и сестер наших, якія паснули в надзеі на воскрешение, про капуста Віктора и про всіх, хто у Твою ласце дышаў з гэтага свету, и дозволь им убачить святло обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усімі нами, каб мы заслужили удел у житті вечным, у едности з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами усімі святыми, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Езуса Христа.
Раз Христа с Христом и у Христе, Табе Боже Ойче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пашана и хвала, раз усе веки вечные. Amen. Молимся до Отца Небесного, так як нас навчив Єсус Христос. Который есть у небе, святый будь имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего, что отдельного дай нам сегодня, и опусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокой у дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и прися збавца нашего Иисуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, дарить Его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленный, покликанный на вечеру ягоную. Пане, я не вартый, аб Ты войшов до меня, але скажи только слова, и будь оздоровлена душа моя.
Молимся. Добрый Ойче, дякуем Тебе за Твое, что Ты умацовал нас святыми дарами. Покорно Тебе просим, нехай моц Святого Духа, якую Ты дал нам у Евхаристии, триває у нас і завсюди нас одновляє, раз Христа Пана нашого. Пanie Jezu, про заступництво Марии, Матери Твоей, якая народила Тебе с любовью, а так само про заступництво святого Юзефа, человека доверу, який опековался Тобою після народзінаў, прошу Тебе у інтенції гэтага ненародженого дитяти, якое духовно хочу усыновить, якое знаходится у небяспецы аборту. Прошу, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Амен. Душпастырскія аб'явы. Перажываем 32-ю звычайную нядзелю. Святы ружанец на гэтым тыдні будзем маліцца супольна, а ў нядзелю о 18-й гадзіне просім правесці ружанец кола жывога ружанца Маці Божай Ліхэнскай. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем. Ахвяраванні, якія сёння збіраюцца падчас святых імшаў, будуць прызначаны на патрэбы будаўніцтва новых касцёлаў у нашай дыяцэзі. 9 лістапада свята гадавіны асвячэння латаранскай базілікі кафедры біскупа Рыма, маці ўсіх касцёлаў на свеце. Молімся о патрэбных ласках для святога Айца ў кіраванні паўсюдным касцёлам. 11 лістапада ўспамін святога Марціна Турскага, біскупа. 12 лістапада ўспамін святога Язафата, біскупа і мучаніка. 14 лістапада ў катэдральнай базіліцы святога Францішка Ксаверыя. А 12 гадзіне біскуп Гродзенскі Александр Кашкевіч удзеліць прэзбітарскае пасвячэнне д'якану Дзмітрыю Малец, які паходзіць з Ліды. Памятаем у гэты дзень у сваіх малітвах пра новапасвечанага святара. 15 лістапада Сусветны дзень бедных, які быў устаноўлены папам Францішкам у 2016 годзе. Святы Айцец у сваім пасланні з гэтай нагоды вучыць нас. Пастаянны зварот да Бога не адкрывае нашых вачэй на канкрэтнага чалавека, а наадварот. Гэтыя дзве рэчы непарыўна звязаны. Малітва да Бога і салідарнасць з беднымі і тымі, хто пакутуе, нераздзельныя. Пантыфік заклікае прысвячаць асабісты час дапамозе бедным, ахвяроўваць прыватнымі інтарэсамі, рабіць па-сапраўднаму плённымі душпастырскія і сацыяльныя праекты. Святыя імшы за памерлых, спачылых на могілках нашай парафіі будуць цэлебравацца ў наступныя дні, і парадак будзе наступны. Раніцай у 8:30 святы ружанец з выпамінкамі, пасля о 9 гадзіне святая імша. У панядзелак, 9 лістапада, будзем маліцца за памерлых, спачываючых на могілках у Пашках. У аўторак, 10 лістапада, будзем маліцца за памерлых, спачываючых на могілках у Плясавічах. У сераду, 11 лістапада, молімся за памерлых, спачываючых на могілках у Цвермах. 12 лістапада у чацвер за памерлых, спачываючых на могілках у Малайкаўшчыне. 13 лістапада ў пятніцу молімся за памерлых, спачываючых на могілках у Цяпах. А 14 лістапада у суботу молімся за памерлых, спачываючых на могілках у Споркаўшчыне. Пры выхадзе з касцёла можна набыць новы нумар газеты «Слово жыцця», а ў закрыстве можна набыць календары на 2021 год. Дзякуем вам усім, хто малітвай і ахвярай прымае і падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці і касцёла. Даручаем усіх вас і вашыя сем'і Езусу міласэрнаму пра заступніцтва Маці Божай Лідскай. Шаную вас, ксёндз Павел, віншую вас з днем народження, ми від усієї душі, жадаємо вам терпливості, натхнення, жадаємо з Богом жити. Завжди за Єзусом ідіть, ви у своїм житті, і усіх шляхам Його вчите, каб усі могли Його знайти. Жадаємо вам опеки Маті Божої, каб по житті вела, жадаємо, каб у день ваш кожний радостю вийшла.
Жадаем, каб Святой Дух Божий вам усе дары спаслаў, каб лёд молитвы ваш помножил и шлях ваш освятлял. Не бояться, как смогу, в страхе мир живет вокруг, жизнь свою Богу доверь. Подскажи, поверить как, а все веру потеряв, жизнь свою Богу доверь. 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 Как любить, скажи мне как, если ранит меня брат, жизнь свою Богу доверь. Как быть добрым, мне скажи, если так жесток наш мир, жизнь свою Богу доверь. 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 Дякую вам, поважана, вельмі прыемна, што памятаеце так недоўга яшчэ так знаходжуся тут разам з вами ў супольнасці парафіяльнай лідскай фары, але так вельмі прыемна за гэтую памяць і за тыя віншаванні, за тыя паздраўленні. Ну і будзем старацца так, каб гэтыя усе пажаданні, якія складаюцца, менавіта ўсе добрыя пажаданні, але так ведаеце, як гаворым, то век Хрыста наступіў уже, ну, Пан Езус цярпеў і, как говорится, збаўляў свет і гласіў это Слово Божие, поэтому и мы со своей стороны будем стараться гэта чыніць, супрацоўнічаючы з вами. Поэтому няхай Бог благословляе вам за ваши добрые, открытые сердца, за эту отказность, і за эту памяць, і за тыя шчырыя пажаданні. Дзякую вам. На тыдзень працы і абавязкаў з верай прымем Божае благословенне. Пан з вами, С Духом Твоим. няхай благословіць вас Бог усемагутны Айцец і Сын і Дух Святы. Амин. Ідзіце ў супакоі Христа. Дякуем Пану Богу. Бога вечного прославляют с пусты моей, голос гучно спевая Амен. Бога вечного прославляют с пусты моей, голос гучно спевая Амен. Аллилуйя, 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 Амен. Аллилуйя, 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 Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент, праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Хрыста, цяпер і заўсёды і навекі вечныя. Амен. Няхай будзе праслаўлёны найсвяцейшы сакрамент,
Праўдзівае цела і кроў Пана нашага Езуса Христа, цяпер і заўсёды і на векі вечныя. Аман. В імя Ойца і Сына і Духа Святого. Аман. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.